Катерину Новікову кинули за краты на 6,5 гадоў. Яе затрымалі яшчэ ў 2023 годзе. Дома ў яе засталася маці і любімыя каты. Спачатку жанчыну вінавацілі ў незаконных дзеяннях у дачыненні да персанальных дадзеных, ды і распальванні сацыяльнай варожасці. А пазней абвінавачанне пашырылі адразу да 7 крымінальных артыкулаў, у тым ліку гвалт або пагроза ў дачыненні да супрацоўнікаў міліцыі, умешанне ў дзейнасць супрацоўнікаў органаў унутраных спраў, перашкода законнай прафесійнай дзейнасці журналіста ды пагроза на адрас суддзі. У лісце, перададзеным за кратаў, Кацярына пісала: «Мяне ставілі на сцяг, білі ўсім кабінетам». Яна таксама паведаміла пра траўму галавы пасля падзення з верхняга яруса ложка ў СІЗА і пра тое, што месяцамі не атрымлівала інфармацыі пра вынікі свайго абследавання. У 2024 годзе Кацярыне прысудзілі 6,5 гадоў пазбаўлення волі і абавязалі выплаціць 3000 рублёў кампенсацыі пацярпелым. Яе ўнеслі ў спіс асобаў, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці, а пазней Камітэт дзяржаўнай бяспекі дадаў яе яшчэ ў спіс тэрарыстаў. Цяпер Кацярына Новікова адбывае пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 у горадзе Гомелі, дзе, паводле наяўнай інфармацыі, на яе працягваецца ціск. Яе рэгулярна змяшчаюць у ШІЗА, абмяжоўваюць перапіску ды пазбаўляюць спатканняў. Свабоду Кацярыне Новікавай, свабоду ўсім беларускім палітвязням.